вечер, девчонки и хлопчики. Привітання, Топа. Что? Топа? Ты я ніякий не Топа. Гэта ты мяне хочаш перахітрыць? Причем тут хитрики? Не разумею. Не ведаю, што ты прыдумаў, але я дакладна цябе пазнаў. Ты мой сябар Топа. І ў любым адзенні ты гэта ты. Ні шапка, ні шалік не дапамогуць. Эх, не спрацавала моя маскировка. Трэба придумать нешта іншае. Добрый вечер, сябры. Топа, навошта ты маскируешься? Потому что я хочу быть разведчиком. Зразумела. Хочаш гуляць у разведчыка. Ніякіх гульняў. Усё вельмі сур'ёзна. І што ты хочаш сур'ёзна разведаць? Наш пакойчык, двор, дзіцячую пляцоўку? Не, бяры вышэй. Я хочу отправиться разведчиком на іншую планету. Ого, як цікава! На якую? Ну, вядома, на далёкую. Ну, у іншую галактыку. Я зразумеў. Ты хочаш адправіцца на планету Эліны. Толькі навошта табе такая складаная маскіроўка? Не кричи, не кричи. Правильно, я хочу отправиться на разведку менавіта на планету Эліны. Дык навошта такія складанасці? Папрасі Эліну, яна цябе з сабой возьме, без гэтых тваіх шпіёнскіх штучак. А вось якраз Эліну я прасіць і не хочу. Гэта яшчэ чаму? Таму што мне трэба даведацца, якія планы у іншапланецян на зямлю. І дзеля гэтага апынуцца на планеце Эліны тайна. А у іншапланецян могуць быць планы на зямлю? А чаму б і не? Можа, яны збіраюцца перабрацца да нас? А навошта ім гэта? У іх жа ёсць свая планета. Сапраўды? Я пра гэта і не падумаў. Тады, можа, іншапланецянам патрабуюцца нейкія складаныя зямныя тэхналогіі? Ды на планеце Эліны дастаткова сваіх складаных тэхналогій. Яна ж сама расказвала. Роботы-будаўнікі, роботы-кіроўцы і усялякія іншыя. Ну так, з тэхналогіямі таксама нешта не тое. Прыдумаў! А можа, іншапланецянам на іх планеце вельмі сумна? І іх дзетак ніхто не весяліць? Думаеш? Ды я ўпэўнены, што, напрыклад, у іншапланецян няма калыханкі. Эліна ж пра такую незямную перадачу, як наша, нічога не расказвала. І праўда не расказвала. І зямныя мульцікі Эліне вельмі падабаюцца. Яна так заўсёды радуецца, калі мы іх уключаем. Значыцца, ты думаеш? Думаю, іншапланецяне збіраюцца забраць нас на сваю планету, каб мы іншапланетным дзеткам казкі расказвалі і каб калыханку там наладзілі. Жах які! Але я зусім не хочу на іншую планету. Мне і тут падабаецца. І мне таксама. У нас на планеце мёд такі смачны, а касмічныя цукеркі зусім маленечкія і не салодкія. А як жа мае сябры? А як жа нашы гледачы? Яны ж без нас засумуюць. Ой, Буслік, а давай попросім Эліну, каб яна за нас заступілася і каб нас не забралі на іншую планету. Касмічнае прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добры зорны вечар, Буслік і Топа. Эліна, салют. Прывітанне. Топа, а чаму ты так захутаны? У пакоі, здаецца, цёпла. Эліночка, калі ласка, скажы сваім, каб нас не забіралі на іншую планету. Ага, скажы, калі ласка, мы лепш тут, на зямлі застанёмся. А з чаго вы вырашылі, што хтосьці хоча забраць вас на маю планету? Ну, просто з раніцы я, калі ўжо выходзіў на заняткі, пачуў па тэлевізоры пра іншапланецян і іх планы на зямлю.
Не ведаю, што гэта была за перадача, але я цэлы дзень пра гэта думаю. І пра тое, што вашым на нашай зямлі можа спатрэбіцца. І вы вырашылі... Што тэхналогіі вам не патрэбны, у вас свае ёсць. І што пераязджаць на зямлю вы не збіраецеся, правільна? Правильно. А вось затое ты ніколі не расказвала, што у вас ёсць вячэрняя дзіцячая праграма. Вось мы і вырашылі, што вашыя дзеткі сумуюць і нас забяруць, каб мы у вас калыханку наладзілі. Ну, вы даеце. Давайте разбирацца по парадку. Топа, у які час ты пачуў пра іншапланецян? Ну, недзе ў 7 гадзін 40 хвілін. Тады давайте паглядзім праграму перадач. Так, ага, вось яна. З раніцы па тэлевізары ішоў мастацкі фільм «Касмічныя піраты». Менавіта яго ты і чуў. Ой, і ніхто не збіраецца нас забіраць на іншую планету? Ніхто, гэта ж кіно, кажу табе. Ой, Топа, ну ты фантазёр. Сам напалохаўся і мяне напалохаў. Але фантазіі наштурхнулі мяне на думку. Ой, на якую? На маёй планеце сапраўды няма дзіцячых праграм. Нашым дзеткам больш пашанцавала. Але я выпраўлю гэты недахоп. Я запішу шмат выпускаў калыханкі на свой касмічны камп'ютар і на сваёй планеце наладжу паказ гэтых праграм. Якая добрая ідэя! Я зраблю вас міжгалактычна папулярнымі вядучымі. І аднойчы вы абавязкова злятаеце на маю планету, каб сустрэцца з гледачамі. І ў нас будуць браць аўтографы? Абавязкова. І фатаграфавацца з намі. Ой, як жа! Эліна, тады наладжвай трансляцыю калыханкі на сваёй планеце хутчэй, бо вельмі хочацца стаць міжгалактычна знакамітымі. І не забудзьцеся, акрамя калыханкі, паказваць дзеткам са сваёй планеты зямныя мульцікі. Яны ж такія цудоўныя. Я ўсё зраблю ў самым хуткім часе. А зараз давайте глядзець мульцік. Давайте. Эх, мультик скончыўся. І зараз міжгалактычным зоркам, як і дзеткам, час рыхтавацца да адпачынку. Каб заўтра ў добрым настроі сустрэць цудоўны дзянёк. Тады пойдзем чысціць зубкі і хуценька спаць. Дабраноч, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий, сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.